За плячыма у абітурыентаў адзін з самых напружаных перыядаў у іх жыцці – цэнтралізаванае тэсціраванне. Ад набраных балаў залежыць, у якую вышэйшую установу і на якую спецыяльнасць паступяць былыя школьнікі. Вучань брэсцкай гімназіі нумар 1 Тодар Грынь на цэнтралізаваным тэсціраванні па матэматыцы атрымаў 100 балаў. Акрамя гэтага прадмета хлопец здаваў яшчэ 3, дзе паказаў таксама добры вынік. Па англійскай мове ў Тодара 96 балаў, па фізіцы 89, па рускай мове 71. У марах абітурыента стаць студэнтам Беларускага дзяржаўнага універсітэта інфарматыкі и радиоэлектроники. Я увлекаюсь информатикой и надеялся получить диплом в этом году и поступить без экзаменов. Однако с дипломом не получилось, и в итоге оставалось только 2 месяца на подготовку. Я записался к репетитору, сходил на репетиционное тестирование и за 2 месяца, по сути, подготовился. Такі ж 100-бальны поспех па матэматыцы і ў Дар'і Карповіч. Спецыяльнасць дзяўчына абрала таксама звязаную з інфарматыкай і пакуль што вагаецца толькі з выбарам навучальнай установы – БДУ або таксама БДУИР. Внимательность тоже играет особую роль, потому что можно решить какую-нибудь очень сложную задачу и потерять 1 двойку, и в тестировании уже ответ будет неправильным. Поэтому очень много усилий надо прикладывать, чтобы получить 100 баллов. Залатыя дзеці, менавіта так гаворыць пра Тодара і Дар'ю Ірына Коціна, настаўніца матэматыкі гімназіі нумар 1. Ніякіх чароўных рэцэптаў педагог не дае, толькі дадае. Важны фундамент ведаў закладзены ў 5 класе. У педагагічнай кар'еры настаўніцы ўжо былі падапечныя, якія атрымалі 100 балаў на цэнтралізаваным тэсціраванні. Таму такія вынікі для Ірыны Семёнаўны нечаканасцю не сталі. Возможно, это покажется фантастическим, но мне хотелось бы, чтобы 100 баллов было у большего количества детей. Дети очень старались. Каким бы замечательным ни был учитель, все равно основное богатство – это дети. Старательные, думающие. А вось Дмітрый Бялоцкі мог і не здаваць ЦТ па матэматыцы. Хлопец узяў дыплом першай ступені на абласным этапе алімпіяды. Аднак абітурыент усё роўна вырашыў паспытаць удачу, і яна яго не падвяла. У сертыфікаце 100 балаў. ЦТ очень интересно устроено. Можно, не зная особо тем, вот, например, есть логарифмы, там одно лишь задание на логарифмы, и они часто похожи с РТ, и просто посмотреть, какие задания в РТ, какого типа, и к ним конкретно подготовиться. Вот. И надо однозначно тренироваться. Як паказвае вопыт, сертыфікат на 100 балаў па цэнтралізаваным тэсціраванні – мара, якая можа стаць рэальнасцю, галоўнае жаданне. Анастасія Цукун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».